Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами зноў падкаст футбол паўсюль, з вами я Мікіта і да мяне далучаюцца сёння Арцём і Паўлюк. Вітання, сябры. Вітаю. Ну і мы працягваем размаўляць пра еўра. У нас учора закончыўся ўжо другі тур. Застаюцца апошнія матчы і ўжо шмат мы ведаем пра гэтыя групы. І сёння ўжо можна будзе больш сур'ёзна. Мы больш ведаем пра каманды, мы больш разумеем, што яны паказваюць. Таму можна будзе ўжо і таксама выказацца пра тое, што адбудзецца ў апошнім матчы. Размаўляем пра тое, хто на нашу думку выйдзе з групаў. Ну і, канешне, мы, як заўсёды, па чарзе пачнем з групы А. Першы матч групы А, гэта быў першы матч другога кола, канешне, Нямецчына і Вугоршчына 2-0. І мне здаецца, што Нямецчына зноў проста быў у нейкім сэнсе працяг першага матчу. Вугоршчына не мела занадта шмат шансаў, мне здаецца. Што вы думаеце? Ну так, Нямецчына вельмі добра ізноў правяла, увогуле як бы нечакана, і я б сказаў бы без асаблівых праблем. Забіла 2 мячы, магла і болей, у абароне ўсё спакойна, як бы Мусіала ізноў на добрым узроўні, Гюндаган вельмі крута, Крос, як бы ўсе, Вірц трошкі напэўна згуляў як бы горш там і Хаверс, чым у першай гульні. А так, усе астатнія, Нямецчына вельмі сур'ёзныя такія падняла стаўкі. Калі іх не ставілі і блізка ў фаварыты, то пасля 2 матчаў на Еўра мы бачым, што гэта увогуле адна з самых атакуючых каманд, і у абароне ўсё так у іх досыць сур'ёзна. Таму яны вельмі паднялі свае каціроўкі ў параўнанні з перад пачаткам Еўра. Мне спадабаліся мадзяры, я скажу, што гэта вельмі добрая арганізаваная каманда, і нават з немцамі пры ўсёй інтэнсіўнасці, якую немцы паказваюць, яны здолелі дэманстраваць перыядамі неблагую гульню. Іншая справа, што нейкай глыбіні паказаць даволі складана з немцамі, якія забіраюць і мяч, і ініцыятыву, і ўсё на свеце забіраюць у гэтым паядынку, і не толькі ў гэтым. Немцы просто праявілі сябе якасна, зноў паказалі, што яны вышэй клясай каманда. На жаль, для Вугоршчыны тут, на жаль, для заўзятараў Вугоршчыны, тут для іх каманды не было вялікай прасторы, а калі у мадзяраў няма вялікай прасторы, то наўрад ці можна спадзявацца на нейкі станоўчы вынік. Немцы проста зрабілі тое, што павінны былі, і гэтая гульня скончылася так, як павінна была. Спадабаўся вельмі Гюндаган. Гюндаган гуляў якасна, дакладна, і ягоныя партнеры па камандзе ніхто не падводзіў, не было слабых месцаў, і той жа і Кіміх, калі браць абарону, нідзе не было ніякага слабога месца, якое бы прасядала раз за разам. Нават калі адзінаборствы нейкія ўдавалася дзесьці ўзяць верх мадзярам, то гэта было ненадоўга, і немцы все адно потым хутка выпраўлялі свае нейкія недакладнасці і працягвалі далей атакі. У нас тады адразу мы і другі матч закранем, бо так, першы вось Нямецчына Вугоршчына, мне здаецца, што тут шмат не скажаш, бо гульня была вельмі стабільная. А вось другі матч Шатландыя і Швайцарыя. Шатландцы забілі хуткі гол, зноў Мактомінай. Але таксама досыць хутка адгуляліся швайцарцы, і потым і другі, і трэці гол ім не залічылі. Вось у нас пачынаецца барацьба за трэцяе месца. І швайцарцы, як вам здаецца, яны ўжо забіраюць другое месца, ці яшчэ Шатландыя? У Шатландыі ёсць шанец таксама на другое месца.
Ну, тут, напэўна, у шатландцаў вельмі маленькі шанец на другое месца. Ім трэба што? Трэба вялікая розніца, каб была, каб немцы разграмілі Швейцарыю, а шатландцы там 1-0 ці 2-0 перамаглі венграў. Хаця ў Не Венгры ж зусім. таксама. Там будуць ну хаця так, калі яны Ну ў так, нічыю па згулялі, розніцы мячоў. так, ужо Ну, розніца. у іх атрымліваецца, што у Мінус гэтым 4 ў матчы яны... Шатландыі, у Швейцарыі Да, плюс да. 2. Ну, тут як бы такое, шатландцам, ну, як бы ім трэцяе месца трэба чапляць. У іх як бы 1 пункт ёсць, перамагаеш Венгрыю, ну і там, розніца ў іх, конечно, такая не вельмі прыемная, мінус 4 зараз. Слаба верыцца, што яны заб'юць 4 галы, калі ў іх за ўсю гісторыю еўра там не больш, напэўна. Таму не ведаю, 4 пункты і мінусавая розніца, не самыя вялікія шансы нават з трэцяга месца прабіцца. Вось я бы сказаў, што ў апошнім туры заўсёды ёсць спакуса пераключаць гульні ці глядзець на 2 экранах, калі ёсць такая тэхнічная магчымасць. Але я схіляюся да прагляду гульні Шатландыя-Угоршчына, для мяне гэта цікавей, бо шатландцы прыемна здзівіліся са швейцарцамі, яны паказалі, што здолелі падняцца з каленяў, так бы мовіць, пасля паразы знішчальнай ад немцаў. І больш за тое, у другой палове яны былі даволі блізкія да таго, каб загнаць другі гол. Хаця там у швейцарцаў ёсць такі чалавек, як Шакірі, які у клубнай кар'еры не паказвае сябе так яскрава, як за зборную кожны раз. Момантамі паказвае, да. Так. І той, што ён прыязджае на турнір, ну гэта проста такі нейкі, не ведаю, весельны генерал, які вось прыязджае і заўсёды робіць, скажа сваё слова, гэта унікальна. Але шатландцы паказалі ў гэтай гульні, што яны здольныя змагацца. Тое, пра што я казаў, тое, што я рабіў нейкія пэўныя прагнозы, напэўна, ну, мы агулам гэта адзначалі, супольная такая думка была перад турнірам. І з вугорцамі, ну, будзе цікава вельмі паглядзець, бо для Вугоршчыны гэта якраз шанец для раскрыцця, гэта тое, што ім не ўдалося зрабіць са швейцарцамі, і тое, што яны ніяк не маглі зрабіць з такімі моцнымі немцамі. Вось наколькі яны сёння здолеюць не проста супрацьпаставіць себе шатландцам, а навязаць сваю гульню, бо шатландцам неабходна навязваць сваю гульню, каб дамагацца поспеху. Вось ад гэтага будзе залежыць шмат. Цікава будзе за Вугоршчынай паглядзець, як каманда Росці справіцца. Ну, шатландцы, канешне, будуць рабіць, што могуць. Іншая справа, што розніца зусім не за іх. І я не думаю, што немцы будуць рабіць стаўку на нейкі разгром швейцарцаў. Наогул гэта мала магчыма, і немцам не трэба зараз па турніры страціць шмат сілаў са швейцарцамі. Ну, швейцарцы будуць намагацца проста набіраць пункт свой, мне здаецца так. Ну, вось немцы так, яны могуць як бы увогуле там даць і Тер Штегену згуляць, ну, выставіць такі склад тым, хто не гуляе часта. Ой, думаю, не. Яны Думаю, што могуць Штеген быць. будзе адпачываць увесь матч. Ну, турнір. там Тер Штеген можа, але хтосьці, я думаю, ну, выйдзе, як бы будзе ратацыя, бо як бы уже яны спершу, ну, як бы выходзяць, ім дастаткова не прайграць Швейцарыі. А што тычыцца матча Шатландія-Венгрыя, ну, як бы Венгрыя па гэтых 2 гульнях мне больш спадабалась, чым Шатландыя, таму што шатландцы неяк зусім у атацы, як бы, ну, вельмі нічога такога цікавага не паказалі. Закіды, стандарты, ўсё, што як бы ад іх, ну, в прынцыпе, чаго і чакалася. А вось венгры больш-менш гуляюць у такі хуткі вертыкальны футбол, там намагаюцца штосьці камбініраваць, проста ім не шанцавала дзесьці вот у гульні са Швейцарыяй. Ну, з немцамі там зразумела, што трэба вышэй за галаву скакаць. Таму Шатландыя, Венгрыя, тут цяжка, конечно, прадказаць, што можа як бы вынік на 3, але Венгрыя, як бы, мне падаецца фаварытам у гэтым матчы. Хоць ім, як бы, у іх 0 пунктаў і нават перамога пакідае ім проста мізэрныя шансы. Я бы не сказаў, што мізэрныя. Вось тут, канешне, так, будзе вырашаць усё, ну, розніца галоў, але ўсё ж такі толькі дзве каманды пакуль што, которые на трэціх месцах, маюць 3 пункты. Наступныя гэта 2 і 1 пункт, таму 2-1, ну, трэцяя каманда мае 2 пункты, і апошнія 3 па пункце. Таму калі Вугоршчына перамагае,
Я бы сказаў, што у іх добрыя шансы выходзіць, просто канешне ўсё таксама будзе залежыць і ад іншых матчаў тут Да не, гэта ўсё зразумела. у іх вельмі кепскія шансы, бо вось, напрыклад, першая каманда, якая, ну, калі бярэм трэцяе месца, такую таблічку складаем, першая это аўстрыйцы, у іх 3 пункты, яны зараз на трэцім месцы і розніца +1. У А ім Славакіі і не Славеніі трэба ж першае месца, ну, быць лепшай камандай. ну, Вось, напрыклад, пакуль што чвёрты, да. Славенія і Албанія на 3-м і 4-м месцах. Славенія будзе гуляць супраць Англіі, а Албанія супраць Іспаніі. І, ну, цяжка лічыць нават на пункт у гэтых матчах. Таму, калі Угоршчына перамагае, яна адразу займае вось 3-е месца сярод трэціх камандаў. Ну, у іх будзе 3 пункты і розніца мінус, напрыклад, да, там 2. Мгм. Ну, у Славеніі той же таксама, хай яны прайграюць, у іх будзе таксама, там, ці Славакія, да, Славакія, у Славенія. іх будзе -2. У Славеніі 2 пункты зараз, Так. правильно? Так. Венгрыя, калі У перамагае... Славакіі будзе ўжо 3. У Славакіі А ў Аўстрыі па Славакіі 3. 3. Таму Ну. Угоршчына можа лічыць на 3-е, 4-е месца сярод трэціх камандаў. Ну, як бы, да. Вось, так. Я еще дадаў бы яшчэ па немцах, што мне здаецца, і было б нават цікавей, калі назіраць за гульнёй Нямеччына-Швейцарыя, каб немцы выпусцілі, каб Нагельсман выпусціў у гульні болей-меней эксперыментальны Я склад. думаю, Просто... будзе такі склад Ну, эксперыментальны. прынамсі Мюллер, Сане і Джан, та, Я думаю, што ён став захоча з'явіцца. даць, ну, захоча даць пагуляць гульцам на хатнім еўра, ну, якія не так часта гуляюць. Ну, як бы гэта лагічна, мне З падаецца. гэтым я згодны, так. Ну. Добра, першы... Усё пачалося трошкі так з іншага матча. Першым матчам быў матч групы Б. Харватія, Альбанія. Ну, і... О, гармата, да, понимаешь. Я нават... Цяжка штосьці сказаць, бо харваты зноў жа... Ну, нібы ёсць добрыя шансы, ну, которые яны, можна сказаць, рэалізавалі, але зноў жа дазволілі зашмат Албаніі. 2-2... ну, можна таксама зноў звярнуць увагу, што альбанцы зноў забілі досыць хуткі гол. Ну, не такі хуткі, канешне, як у мінулым матчы, бо гэта быў зусім найхутчэйшы. Але 11-я хвіліна гэта таксама досыць хутка. Ну так, лічыцца хуткім. Так. Ну і мне здаецца, што можна сказаць, што ў альбанцаў нядрэнны турнір, нават калі там не атрымаецца выйсці кудысьці далей. Мне здаецца, што гэта неблагі для іх турнір. Так, безумоўна, гэта вельмі добры для іх турнір. Яны такую рэкламу правялі, хаця мы і так, ну, яшчэ да гэтага, калі праводзілі стрым, записывалі падкаст, казалі, што ў албанцаў там серыя А, там шмат гульцоў. Мы ведалі, што гэта як бы не слабыя гульцы. Але што яны так выступяць, вельмі прыстойны матч з італійцамі, там гістарычны гол забілі, з харватамі вось гэты проста вогненны матч. Там, дзе яны не падавалось бы, ўжо ў другім тайме харваты проста як бы іх заціснулі, і ў албанцаў там нічога не выходзіла. І калі яны прапусцілі другі гол, што здарылася, адкуль узялась энергія, ці харваты ўжо там неяк асцярожней сталі гуляць. Албанцы 2-3 атакі правялі, і вось трэця атака прывяла да гэтага эмацыйнага такого голу, драматычнага развязкі. Албанцы проста паказалі сябе ў лепшым святле на гэтым турніры. Я скажу так, што некалькі гадоў таму, калі зборная Альбаніі прылетала ў Менск на гульню з беларусамі, гэта цалкам рэальная гісторыя. Беларускія журналісты пасля размовы з альбанцамі запытвалі ў іх, як вас падпісаць, бо яны далёк не все імёны ведалі, не ўсіх гульцоў маглі пазнаць. Это было яшчэ некалькі гадоў таму, літаральна дзесятак гадоў таму, калі альбанцы прылеталі. Цяпер, напэўна, альбанцаў ведаюць усе, і нават без зборнай таго ж Джимшиці, я думаю, што шмат хто разумее, хто гэта і дзе ён гуляе, але ну, цяпер альбанцы проста гэта адно з адкрыццяў турніру, цудоўна гулялі, выкарысталі слабыя бакі харватаў. Ну, а харваты для мяне гэта якраз расчараванне турніру, калі браць усе зборныя, то сярод 24 гэта самае вялікае расчараванне.
Калі Даліч вёз на турнір даволі ўзроставы склад, я маю на ўвазе вось гэтых зорак у паўабароне, то падавалася, ну раз Даліч вязе, значыць ёсць упэўненасць у тым, што яны згуляюць, што іх формы дастаткова для турніру, і на жаль гэта зусім не спраўджваецца, бо каманда спыняецца, каманда становіцца на месцы, і пасля таго як ім нарэшце ўдалося 2 мячы запар загнаць у браму альбанцаў, яны нібыта сталі, яны нібыта, я бы не сказаў, што яны паверылі там ужо ў перамогу адразу. Гэта все-таки вельмі дасведчаная зборная, якая шмат за плячыма гэтых гульцоў на ўсіх разам там 1000 гульняў, сотні тысячы, але просто у каманды няма сілаў, у каманды няма фізічнай падрыхтоўкі, цяперашняй формы неабходнай, просто бракуе на тое, каб гуляць все 90 хвілін. Вы паглядзіце, як яны гулялі на самым старце паядынку, калі яны толькі хвіліне на 30-е чомаліся і узялі мяч, узялі ініцыятыву, пачалі разумець, што калі мы так будзем далей гуляць, то альбанцы перамогуць просто, не просто там будзе нічыя нейкая, а перамогуць. Потым урэшце ім удалося правесці цудоўны адрезак, двойчы вызначыцца, але пад канец яны зноў сталі, зноў не хапіла тых сілаў. Альбанцы малайцы, альбанцы выкарысталі, альбанцы атакавалі да канца, пайшлі на штурм і дамагліся поспеху. Ну, вось яшчэ адметна, што ў харватаў як бы з'яўляецца такая гульня, калі замены. Вось што з Гішпаніяй было, што вось з Албаніяй у матчы, калі выпускаюць там не такіх як бы зорных, ну і не такія зорныя імёны выходзяць, але хлопцы больш маладыя па ўзросце, яны як бы там дадаюць дынамікі, хуткасці нейкай. Ну, у іх больш, я не ведаю, прагі. Хаця наўрад ці на еўра у людзей там такіх як Модрыч там нема імпэту гуляць, да. Але як бы такі факт я заўважыў, што як толькі замены адбываюцца, Харватыя неяк шпарчэй выглядае. Для мяне пытаннем з'яўляецца, чаму у стартавым складзе зноў не выходзіць Маріо Пашаліч, пры тым, што ён яўна выглядае свежэйшым за таго ж Ковачыча, і пры тым, што Пашаліча можна выкарыстоўваць там як і злева, так і справа. Для мяне гэта з'яўляецца загадкай. Даліча, чаму ён не робіць такой замены? Ну, у гэтай групе у нас атрымліваецца, што Гішпанія перагуляла Італію. Так, там і... як бы без варыянтаў, да? Вось я хацеў сказаць, што, ну, просто такая дамінацыя, што да. Просто нічога Італія не зрабіла. Нічога. Вы які-небудзь момант можете прыгадаць? І вось я хацеў сказаць, што калі параўноўваць вось матчы Гішпанія, Італія, Гішпанія, Харватыя, нягледзячы на тое, што тут 1-0, там 3-0, Харватыя нашмат лепей гуляла. Конечно. І вось апошні матч у нас гэта будзе Харватыя-Італія. І я бы сказаў, што тут невядома, ну, нягледзячы на тое, што мы вось кажам, што Харватыя там ужо старая, няма сілаў. Я не ведаю, як гэты матч закончыцца. Ну, калі Італія будзе гуляць як з Гішпаніяй, у харватаў ёсць шансы перамагчы і ўвогуле забрацца на другі радок. Ну вось так, нягледзячы на тое, што Харватыя, вось як мы кажам, там не вельмі добра гуляе, але яны маюць свае шансы. І калі яны будуць ствараць моменты, а Італія не. Ну, тут, на жаль, Харватыя можа дапамагчы тым, што яны будуць памыляцца, як яны робяць ва ўсіх матчах. Але і калі Харватыя перамагае, яны выходзяць з другога месца. І ну, а Італія будзе так, ужо трэба будзе глядзець на табліцу за трэцяе месца, так. Хаця ў них ёсць 3 пункты, мне здаецца, што 3 пунктаў. Хаця калі вось мы кажам, што там Вугоршчына, напрыклад, перамагае, тут Італія будзе, напрыклад, на 3-м месцы, гэта ўжо 4 каманды з 3 пунктамі, і там ужо можа і пачацца барацьба нейкая. Мы не забываем яшчэ цэлую групу, у якой пакуль што ва ўсіх па 3. Так, дакладна. Ну вось, так, гэта ўжо будзе 5-я тады каманда з 3 пунктамі. Таму, так, тут яшчэ за 3-е месца таксама трэба будзе біцца, а ну, калі італьянцы, калі мы так кажам ужо, напрыклад, яны прагульваюць Харватыі, гэта ўжо адразу розніца у мінусе, так, -1 ці -2, ці там нават болей. Таму тут таксама ўсё вельмі цікава, і Альбанія, вядома, ну, канешне, Гішпанія на
нашмат лепшая каманда, але Альбанія таксама будзе, як і ў кожным папярэднім матчы, старацца штосьці зрабіць. Там Ну, таксама тут можа хутчэй за быць ўсё, конечно, Гішпанія пераможа. Вось Італія, Харватія, это, конечно, Так. будзе матч просто Я бы абавязкова сказаў, на прагляд. што я бы так сказаў, што для мяне нічога дзіўнага, можа быць, не здарылася ў гульні Гішпанія-Італія, бо калі Італія праходзіла групавы этап спакойна, такога ніколі не было. Ну, І тое, што Гэта яны, праўда. ну, не то, што я бы не сказаў, што яны правалілі, яны згулялі слаба, яны згулялі ніжэй за свае магчымасці. Я толькі прыгадаю там выхад з Камакі, штосьці было ў Фратэзі, нейкі такі паўмомант. Пелегрыні згуляў ніжэй за свае магчымасці. Нічога, карацей кажучы, у італійцаў асабліва не атрымалася, але эта група і так звычайна з Італіяй адбываецца. Але наконт гульні з Харватыяй, калі перад турнірам мне было б складана прадказаць там пераможцу, то тут я практычна не сумнеюся, што Італія так ці іначай пераможа, бо проста харваты не вытрымаюць это 90 хвілін. Ну, просто я не ўпэўнены, што харваты гэта вытрымаюць, а Італія якраз яна дацісне, яна зробіць тое, што можа, і можа быць 1-0, там будзе лік, але Італія праб'ецца ў наступны этап. Я не сумнеюся ў гэтым, просто няма сумневаў. Ну, альбанцы пазмагаюцца з іспанцамі, але Гішпанія ўпэўненая ў сабе, я думаю, што мінімальна таксама Гішпанія пераможа. Ну, калі альбанцам удасца вызначыцца і ў гульні з іспанцамі, то гэта проста будзе найвышэйшая кляса. Ну, вось так. Паглядзім, ці ў іх так зноў атрымаецца забіць хуткі гол. Італія, Харватыя... Ну, канешне, хочацца сказаць, што так, Італія трошкі мацнейшая, сильнейшая каманда, але... Не, буду верыць у Харваты. Тут мне здаецца, што так усё па-рознаму можа пайсці, і у кожным сцэнары можна сказаць, што я ведаў, што так будзе. Бо Італія, ну, у матчы з Гішпаніяй проста XG 0,2, гэта, ну, просто так мала, яны нічога не стварылі, а ў харватаў шансы ёсць, хаця яны і памыляюцца, таксама дазваляюць супарам гуляць і забіваць. Наступная у нас група С, і шчыра кажучы, я вось так на гэта ўсё гляджу, і мне здаецца, што гэта самая сумная група. Нягледзячы на тое, што тут Англія як найдаражэйшы склад і ў гісторыі, напэўна, і сярод усіх камандаў. Але нічыя супраць Даніі. Славенія, Сербія таксама 1-1, 2 нічыі. Ну і пакуль што яшчэ, калі я не памыляюся, яшчэ ніхто не выйшаў з гэтай групы, яшчэ нічога не вядома, ніхто не вылецеў, усе застаюцца, усе б'юцца да канца за выхад з групы. Ну, Англія, як бы у іх самыя лепшыя зараз паказчыкі, 4 пункты ўсё ж такі ўжо маюць. Ну, можна лічыць, што яны адной нагой у плэй-оф, але пагажусь, што Англія гэта галоўны як бы пакуль што правал ці расчараванне, як гэта назваць, гэтага еўра. Просто, ну, настолькі зданні, яны пагулялі, напэўна, першыя 20 хвілін у футбол, а потым як бы на полі, ну, на маю думку, была Данія, як бы Англіі я там не бачыў болей. Данія заслужана зраўняла лік, хоць гэта быў і далёкі стрэл там, але яны свае моманты стваралі, не скажаш, што багата, але на нічю яны нагулялі дакладна. Англія сама вінаватая, ўсё ж такі падыходзячы да турніра там галоўным фаварытам, і зноў жа там паўсюль адкуль не зірні лунаюць гэтыя лёзунгі, што вернем дадому і ўсё такое, а гульня кажа аб адваротным, што вы вернецесь дадому хутчэй, чым трафей гэты. Таму Англія галоўнае расчараванне, Данія 2 нічыі, як бы дзесьці ім не шанцуе, мне падаецца, яны не дабіраюць нават у гульні з Англіяй. Ну, у апошнім матчы яны гуляюць з сербамі. Сербы ўратаваліся у нас, да, са славенцамі. Нават не ведаю, якія вашыя думкі, хто тут выйдзе з этой групы другое месца? Ну, вось сербы, шчыра кажучы, такая трохі дзіўная каманда. Дзіўная, зусім не ведаю, што пра іх казаць. Мне нават здаецца, што сербы паедуць дадому, усё ж такі.
ім я вось ім у нейкім сэнсе назовем гэта пашанцавала, але вось гол на апошніх хвілінах гэта напэўна не тое, на што хочацца лічыць. Данія, так, гэта каманда з нейкім складам, который гатовы выходзіць у плэй-офф. Тут я бы сказаў, што вось Данія, Славенія самі вырашаюць свой лёс. Англія таксама, пра яе цяжка вельмі казаць, бо гэта нібы перад турнірам я таксама казаў, што я лічу, што Англія павінная перамагаць у гэтым турніры. Я бы не сказаў, што гэта там нейкае сильнае расчараванне, бо гэта ўсё тая ж самая Англія, якая была і раней. Яны больш-менш заўсёды так гулялі. Але хочацца проста... Не ведаю, 2 галы за 2 матчы, блин. Просто нават... Тут... Не ведаю, я на фоне ўсяго таго змрочнага, што вы нагаварылі зараз пра ангельшчыну, все адно не змяняю свае думкі, што Харватыя для мяне асабіста галоўнае расчараванне, але ангельшчына... Я скажу про... Хорватия гуляю веселей. На яе глядзець прыемней. Пад Англію дзяцей спаць лажыць трэба. Не, але ёсць просто пытанне выніку. А як по мне, то команда Саутгейта, як я і казаў, яна гуляе ў нудны, вельмі нудны футбол. Яна не показвае ніякай гульні па сутнасці, але яна набірае пункты. Яна набрала, вось паглядзіце, яна мае 4 пункты. І не сказаць, што адпачувае ў трэцім туры, все адно трэба там гуляць, і у яе супернік складаны і сур'ёзны, славенцы. Таму я не кажу, што яна расчараванне, бо пункты аднак набіраюцца. Просто вядома, што хочацца і прыгожай нейкай цікавай гульні. І таксама хочацца, нават калі б гэта было 1-0, але ўсё ж такі хацелася б, чтобы гэта была перамога супраць Даніі, бо у вас нашмат лепшы склад. А вось гэтыя... вядома, што гэта была таварыская гульня супраць Ісляндыі, напрыклад, перад турнірам. Але вось менавіта такія матчы, калі 1-0 супраць Ісляндыі, 1-1 супраць Даніі, а гэта не наймацнейшыя супары. І вось гэта так трошкі змяняе настрой. Цяжка. Але я думаю, што калі Саутгейт возьме трафей, то яму ўсё гэта прабачаць. Так, я згодны, хаця я думаю, што нават калі ён пераможа ў гэтым турніры, яму скажуць да пабачання, бо мне так здаецца проста. Вось я б у гэтай групе адзначыў Славенію. Мне вельмі падабаецца, як яны гуляюць. Вашыя думкі. Я пагаджуся цалкам, славенцы мне падабаюцца, і славенцы павінны былі браць 3 пункты з сербамі. Яны гулялі лепей, яны гулялі больш вынаходліва, цікавей, і толькі расфокусаванне, толькі вось нейкая страта засяроджанасці на апошніх хвілінах. Яны вось перашкодзілі. Там яшчэ сербскія фанаты, трэба сказаць, яны закідвалі поле сваімі шкляначкамі пад канец гульні, вельмі моцна ўздзейнічалі. Гэта з'яўляецца чыннікам гульні, гэта сербы гэта разумеюць, в прынцыпе, гэта все балканцы разумеюць, што заўзятары гэта 12-й гулец сапраўдны, і як ніколі, як нідзе, іначай гэта не выяўляецца менавіта на Балканах, можа быць больш яскрава нават, чым у Італіі, але гэта згуляла сваю гульню, гэта сваю ролю згуляла, і сербам удалося зраўняць лік у той гульні, якую яны па сутнасці павінны былі прагуляць, мне падаецца. Зноў жа не скажу, што сербы гулялі так ужо правальна, але не так, як ад іх гэтага чакалі, і славенцы былі мацней, і славенцы павінны былі утрымаць у руках гэтыя 3 пункты. І тое, што ім гэта не ўдалося, і калі гэта ў выніку стане прычынай вылету каманды маці Жакека з турніру, гэта будзе проста такая драма, я лічу. Бо славенцы... Драма для сербаў, так. Цікавая команда Славенія. Што? Вельмі цікавая команда Славенія. Так. Хаця вось на іх склад, калі глядзіш, там няма такіх мегазорных, там от Шэшка, ось каго так усе як бы на слыху, і той ён у апошнім сезоне толькі там раскрыўся. А так, такі склад, там
ну, зразумела, Ян Облак гэта там лідар каманды, а ўсе астатнія там палову клубаў я калі назаву там і ведаць іх не будуць. Там Я бы назваў так, я згодны. Я бы назваў вось той, хто мне падабаецца ў Славении, каго я асабіста, вось каго я асобна магу падкрэсліць, гэта безумоўна Жан Карнічнік. Ён выступае за сціплай цэлі у славянскім чэмпіянаце. Яму ўжо 29 гадоў, так. Так, ён не нейкі там маладзён, які толькі там з'явіўся. І ён фактычна арганізаваў узяцце брамы. Ён і ў першай гульні гол, ну. Так, ён у першай гульні вельмі добра гуляў з Даніяй і ўвогуле за правы край абароны славенцам няма чаго хвалявацца. Мне надзвычай спадабаўся гэты гулец і в прынцыпе пашпарт не трэба надта зазіраць. Мне здаецца, што варта на яго звярнуць увагу скаутам нейкіх клубаў і не ў чэмпіянаце Славении гэты гулец павінен. Пры ўсім гэтым, што мы сказалі, што Англія вось такая, ну якая вось яна ёсць, і Славенія вось такая, да, як бы, ну адкрыццё там добра гуляюць, там змагаюцца, аддаюцца. Ці ёсць у іх шансы супраць Англіі? Ім як бы трэба, ну мінімум нічыя. Думаю, ёсць. Яны зачапіцца. Гэтыя рабяты могуць зачапіцца. Так, гэтыя мальцы стараюцца і яны маюць магчымасць, маюць нейкія рэзервы, просто ім трэба правесці ўсю гульню настолькі засяроджана. Тое, што ім не ўдалося ў выніку з сербамі, тое, што на канцы... Я думаю, што яны таксама могуць у нічыю згуляць. Англія, як заўсёды, стрэліць першая, пойдзе ў абарону, а потым усё ў руках Славении. Яны могуць таксама забіць і згуляць трэці свой матч у нічыю. І гэта ўжо будзе тэарэтычна там 5-я ці 6-я каманда з 3 пунктамі, і гэта зноў жа будзе цікавая барацьба за выхад з 3-го месца. Ну да, тут зараз правдападобнасць цена. Ну, цяжка прагназаваць, хто выйдзе з 3-х месц, таму што зараз, ну, мы не можам... Так, Англію, ў прынцыпе, таксама задавальняе нічыя. Тут, ну, Англія і Славенія могуць у нічыю згуляць, як бы, гэта такі... Так, гэта будзе задавальняць дзве каманды. Вядома, што Славенія, канешне, хацела б перамагчы, ім больш перамога патрэбная, чым Англіі. Тут вось у этой групе сербам, як бы, трэба несціся, там, забіваць, абавязкова перамагаць, у іх няма іншага выйсця. Датчане, ў прынцыпе, таксама могуць як бы нічую гуляць, але я думаю, Данія будзе гуляць таксама на перамогу. Ну вось патэнцыйна вельмі цікавая група. Ну вось Даніі цяжка гуляць на нічыю, бо там невядома, калі які будзе вынік у іншым матчы. І там таксама, ну так, там будзе... Тут вось увогуле цікава, як будзе ўлічвацца там 3-е месца, напэўна, хто больш забіў галоў, калі згуляюць у нічую ўсе. Так. Будзе па 3 пункты ў Даніі, у Славенії, і там хто больш галоў забіў, напэўна. Але пакуль што яны забілі 1-1 і 1-1, наколькі я разумею, да? Так, усе... Ну, таму я кажу, што вельмі складана вызначыць, так. Так, я кажу, што вось для мяне гэтая група найбольш сумная, нягледзячы так на вельмі цікавую Славенію. Закрутка ў ёй, да, вось такая. Але вось калі глядзець на ўсё разам, ну, шчыра кажучы, сумна, бо мне здаецца, што няма другой такой групы, дзе забіваюць так мала. Але мне падаецца, што славенцы дастаткова нахабныя ў добрым сэнсе, такім футбольным сэнсе. Яны будуць гуляць, мне нават здаецца, што яны будуць гуляць на перамогу. Ну што, ім трэба... Так, я згодны. Згуляць так, каб чакаць і падлічваць гэтыя пункты ў табліцы. Не, яны правядуць, яны будуць гуляць у той ножны шпурляк, які яны ўмеюць. Яны будуць намагацца перамагчы. А што ім губляць? Ім нема асабліва чаго губляць. Яны будуць старацца. Гэта вельмі цікавая каманда, якая, можа быць, не настолькі мае там шмат тактычных розных нейкіх асаблівасцяў у сваёй гульні. Ну, а яны маюць нахабства, яны маюць такі добры характар, і калі яны выкарыстаюць яго на сваю карысць, а не супраць сябе, як з сербамі, то яны цалкам могуць пазмагацца за перамогу, і там пабачым, ці будзе, можа, гэта будзе выпрабаванне сапраўды для каманды Саутгейта. Так, пра гэта мы даведаемся трошкі пазней. Пераходзім мы да наступнай групы, і я бы сказаў, што гэта хіба
другая ў спісе найсумнейшых групаў, група D. Хотя тут такая шчыльнасць. Хаця казалася б, што Нідерлянды, Францыя, Аўстрыя, Польшча, і я думаю, што перад пачаткам турніру шмат бы людзей сказалі, што тут павінна быць штосьці цікавае, нягледзячы на тое, што я думаю, што мала хто лічыў, што Польшча нешта там вельмі цікавага пакажа. Хаця моментамі яны штосьці паказвалі. А вось іншыя каманды, Францыя, Нідерлянды, ну, я думаю, што мы ўсе чакалі больш ад дзвюх камандаў. Аўстрыя, мне здаецца, што гуляе на сваім узроўні. Ну, на тое, што мы чакалі, мне так здаецца, тое, што пакуль згодны. паказвае тое, што я чакаў. Не, так. А вось так, трэба сказаць, што матчы у гэтым туры гулялі Польшча, Аўстрыя 1-3 і Галяндыя, Францыя 0-0. Аўстрыя была нашмат лепшая, чым Польшча, хаця вось момантамі Польшча паказвала добрую гульню, хаця быў вельмі цяжкі пачатак, і пасля другога голу палякі проста пайшлі атакаваць і заставілі зашмат месца для аўстрыйцаў. Ну так, яны яшчэ ў першай палове, мне падаецца, трымаліся як бы на раўных, там зраўнялі лік, але вось ужо ў другой палове Аўстрыя, мне падаецца, цалкам кантралявала гульню і цалкам заслужана перамагла. Тут яшчэ гэта адбылося праз тое, што вось гэты цэнтр поля, там Сліж, Пятроўскі, яны правальваліся, яны в адзінаборствах саступалі сваім супернікам, яны флянгі таксама упусцілі, там Франковскі быў даволі актыўны ў першай палове, у другой палове змоўк, і аўстрыйцы карысталіся гэтым, аўстрыйцы актыўна атакавалі і цалкам заслужана перамаглі, цалкам заслужана. Ну вось у гэтай групе, дарэчы, такая закрутка таксама нехілая, бо тут 3 каманды падзяляе там 1 пункт усяго, і любая каманда можа заняць першае месца, то бок па завяршэнні трэцяга кола. То бок Нідерланды умоўна зараз на першым месцы, яны могуць апынуцца на 4-м, калі прайграюць аўстрыйцам. А французы там хутчэй за ўсё не прайграюць палякам, будуць там другімі. Ты хіба хацеў сказаць, што Нідерланды на 3-м могуць аказацца. Адно вядома, што Польшча дакладна нікуды не выходзіць. Польшча з гэтай групы выбывае. Першая каманда, которая пакідае гэты турнір, так. То бок, Нідерланды, напрыклад, калі прайграюць аўстрыйцам, яны становяцца трэцімі. А аўстрыйцы там становяцца, першымі ці другімі. Хутчэй за ўсё Нідерланды зараз там могуць 4 пунктамі быць трэцяй камандай. Умоўна кажучы. Я думаю, што так, гэта Аўстрыя, што гэта каманда, которая можа перамагчы Нідерланды. Мы бачылі ж з Францыі, як Аўстрыя гуляла, там не было так шмат у іх момантаў, ўсё ж такі клас там, гульцы добрага ўзроўню, але да Францыі яны не дацягваюць. Нідерланды, на маю думку, паслабей Францыі, таму, да, можа быць і перамога, але я думаю, хутчэй за ўсё нічыя будзе ў гэтым матчы, і Нідерланды будуць другімі, а аўстрыйцы з 4 пунктамі там хутчэй за ўсё выйдуць з трэцяга месца далей. А Францыя будзе першай. Я бы сказаў, што... прабач, кажы. Аўстрыйцы гэта каманда, якая робіць сваё, і гэта пацвердзілася ў гульні з палякамі. Палякі не праваліліся, палякі не гулялі кепска, палякі проста гулялі недастаткова добра, а аўстрыйцы карысталіся сваімі шансамі, атакавалі, выкарыстоўвалі вольную прастору, якая перад імі ўзнікала, і той же Арнаутавіч у атацы досыць актыўны. Мы не гаворым зараз там пра ягоную выніковасць, там пра 11-метровы, просто агулам ён капітан нават вёў каманду наперад. І той же Забіцер застаецца на ўзроўні. Аўстрыйцы будуць змагацца з галянцамі, і тут я думаю, што у мяне няма пытанняў да гэтага. Я думаю, што яны на перамогу будуць гуляць, так. Так, я згодны цалкам. Яны будуць гуляць на перамогу. Гэта каманда, як вось я казаў пра славенцаў, што гэта нахабная, іх суседзі аўстрыйцы, такая самая по-добраму нахабная каманда, якая не прызнае аўтарытэтаў, якая проста будзе рабіць тое, што яна можа рабіць у межах сваіх магчымасцяў тактычных, тых кадраў, якія яны маюць у складзе. Яны могуць змагацца, прынамсі ў гэта можна паверыць, у тое, што яны будуць біцца за перамогу. Так, могуць, але трэба не забываць, што яны гуляюць супраць Нідерландаў.
Не, ну так, але ў аўстрыйцаў ёсць вакол каго збудаваная гэтая каманда, бачная фактычна тактыка, бачная анатомія гэтай гульні, я бы так сказаў. Аўстрыйцаў яны не спрабуюць там неяк укручвацца ў сваю гульню і рэзка яе змяняць, яны проста робяць тое, што могуць цягам паядынку, і Ну, з французамі мы бачым, як можна нават дадаць, што перабудавались. Аўстрыі няма Палякам. што страчаць, бо яны на трэцім месцы будуць, нават калі яны 10-0 прайграюць. Таму ім... Так, то бок чакаць, так, згодны. Ну, Не, чакаць, чаму? што іх 3 пункты застаецца, гэта які сэнс? Трэба набіраць пункты. І Ім, тады ім трэба- добра будзе не прайграць. У іх добрая розніца, не прайграеш, у цябе 4 пункты і такое жалезнае трэцяе месца, як бы, ну, ёсць што губляць, чаму? Калі яны прайграюць, напрыклад, 2-0. Просто я не лічу, што яны... Ну, мне здаецца, вось ты так кажаш, што ну, Нідерланды нібы нашмат лепшая каманда, чым Аўстрыя, а я бы не сказаў, што Ну, гэта так. Я не тое, што яны, ну, на маю думку, мы бачылі гульню з Францыяй, да? Францыя, Аўстрыя. Як бы Аўстрыя там нічога не показала ў Ну, мне атацы. здаецца, абсалютна. што вось я таксама Ну, я бы хацеў не пра сказаў гэта нічога. сказаць, што магчыма, у першым матчы Аўстрыя ну, трошкі або ў пэўным сэнсе пабаялася Францыі, але пасля 2 матчаў мы бачым, што прынамсі, вось мне так здаецца, што Францыя не такі фаварыт у гэтым турніры, як можа падавацца. Магчыма, яны там выйдуць у плэй-оф, і яны набяруць форму і будуць гуляць вельмі прыгожа, добра і будуць шмат забіваць, але 1 гол за 2 матчы і ну, такая ну, не настолькі фантастычная гульня, а Аўстрыя, мне здаецца, ну вось можа ім чагосьці не хапіла ў матчы супраць Францыі, але Нідерланды гэта зусім іншая каманда, і гэта не значыць, што яны будуць супраць Нідерландаў гуляць таксама, як супраць Ну, Францыі. я не здзіўлюсь, калі Нідерланды разгромяць 3-0 там Аўстрыю. Без праблем. Адносна Аўстрыі я сказаў бы, што зараз, на жаль, не памятаю, прыводжу цытату, але не памятаю, хто гэта сказаў з трэнераў, што калі ты выйшаў на гульню з задачай згуляць унічыю, то ты ўжо прагуляў. І адпаведна, проста аўстрыйцы будуць гуляць на перамогу, а там як атрымаецца, пад канец гульні будзе бачна, на што яны сапраўды могуць разлічваць. Вось яны разлічвалі да канца гульні, не гледзячы на моцных французаў, да канца гульні разлічвалі, што зраўняюць лік. І я думаю, што ну, з галянцамі таксама, як пойдзе, так пойдзе. Калі атрымаецца вызначыцца, то будуць, можа быць, пастараюцца згуляць на ўтрыманне, але перамога будзе іх першаснай мэтай. Яны будуць все адно гэта трымаць у галаве. Не, думаю, у іх будзе ў галаве не прайграць. Ім 1 пункт, і яны дакладна праходзяць. А калі прайграюць, у іх шансы на праход змяншаюцца. Ну так, добра змяншаюцца. То бок у іх 3 пункты ўсяго, правильно? Але ж аўстрыйцы гэта не такая каманда, якая гуляе ўвесь турнір у абароне. Я мала ўяўляю, каб гэты склад менавіта рабіў такую вялікую стаўку на гульню другім нумарам. Яны, безумоўна, будуць другім нумарам з галянцамі, я думаю, большасць паядынку, але калі яны паставяць проста на тое, каб там не прапусціць, напрыклад, то яны прапусцяць. Ну, просто мне здаецца, што гэта каманда і з такімі гульцамі, і з такім трэнерам, у которых просто іншы погляд, яны, ну, можна сказаць, не могуць гуляць ад абароны. Яны хочуць большага, іх мэта гэта штосьці большае. Іх мэта гэта не проста звысці групы і там потым прагуляць у першым раўндзе плэй-оф. Яны хочуць гуляць далей, яны хочуць гуляць больш. Таму яны не будуць думаць пра тое, як бы не прагуляць Нідерландам. Яны хочуць атрымаць як можна больш пунктаў. А калі мы кажам там і пра розніцу галоў, пакуль што сярод трэціх месцаў у Аўстрыі найлепшая розніца, гэта +1. Таму нават калі яны там іншыя каманды штосьці атрымаюць нейкія пункты, а Аўстрыя штосьці прапусціць, Аўстрыя можа тады так, ну, быць не першай камандай сярод трэціх камандаў, а ну, 4-й, напрыклад. Ну, 4-й, да. І я не думаю, што ёсць шанец. Ну, гэта проста павінна вельмі шмат вынікаў так скласцца, каб яны не выйшлі з трэцяга месца. Ну, просто вось я да таго кажу, што на 16-м і 20-м еўра, калі вось увялі гэту, ну, 24 каманды стала, з групы выхадзіла каманда жалезная, стабільна, у якой было 4 пункты.
яна выходзіла з трэцяга месца. Это вядома, Ці так. трэця ці трэцяя каманда, у якой была станоўчая розніца галоў, не мінусавая, то бок +1 там і больш, яны выходзілі. То бок калі ў цябе 3 пункты і -1, напрыклад, ужо могуць узнікнуць пытанні. То бок, я тая больш пра лічбы. Зразумела, што гэта гульня як бы, але я б Нідерланды і Францыі, як па мне, памятаем же, што адзіны гол у матчы забілі нідерландцы, але яго адмянілі там, да, як бы адмянілі ўсё справядліва. Не ведаю, я не здзіўлюсь шчыра, калі нідерландцы там перагуляюць Аўстрыю і нават упэўнена. Хаця аўстрыйцы вельмі добры футбол паказваюць, а нідерландцы, у сваю чаргу, не вельмі. Я вось хуценька... кажа. Я хотел сказать про гульню. Мы засяродзіліся, і я думаю, что цалкам справядліва на австрийцах. По гульні Францыя-Нідерланды, Нідерланды-Францыя, там я здзівіўся ў першай палове. Мяне вельмі непрыемна здзівіла гульня Чуамені і некаторых партнераў, і таго ж Гризмана там адзначалі. За шмат памылак нават пры перадачах назад яны памыляліся, і каманда нейкая была такая некіраваная. Гэта адзін з, напэўна, найгоршых быў перыядаў падчас усяго трэнерства Дід'е Дэшама. Але агулам гульня была дастаткова сумнай, яны выйшлі, набралі па пункце. Гэта, на жаль, не з'яўляецца нейкім залатым фондам гэтага еўра, гэта з'яўляецца тым, што апынулася прахадным, выявілася прахадным гэты паядынак. Я думаю, што вялікіх высноваў па гэтай гульні рабіць не варта, але мне больш спадабаліся Нідерланды менавіта, бо прынамсі яны памыляліся не так часта і не так моцна, як французы. У французаў там Канте зноў жа прызналі гульцом паядынку другі раз запар, і гэта, конечно, так ім кажа, да. Так, але што ён больш не гуляе ў Чэлсі. Гэта шкада, бо так, на вялікія грошы людзі едуць у арабскія краіны, пры тым, што Канте цалкам адпавядае яшчэ еўрапейскаму ўзроўню, ён бы мог яшчэ некалькі гадоў выступаць у Еўракубках, але, на жаль, выбраў іншы шлях развіцця кар'еры. Вось, і гэты паядынак і Дэмбеле той же самы, гулялі так сабе, падавалось бы, да, нема Мбапэ, давайте, пацаны, покажыце там, як бы не скажа, што Францыя там залежыць ад Мбапэ, ці што, нема яго, згулялі таксама, не вельмі, з Мбапэ, як бы, ёсць якая-небудзь розніца, ёсць Мбапэ, нема Мбапэ у складзе. Вельмі цікава, дарэчы, ты заўважыў, што сапраўды гэта той момант, які павінен быў наперад весці гэтых гульцоў, тых, хто замяніў Мбапэ, але тых, хто ўвогуле всіх, гэта тычыцца нават і Гризмана, які у незалежнасці ад таго, гуляе Мбапэ ці не, ён все адно на полі, але ў выніку яны не пайшлі наперад такімі сіламі, яны не паказалі добрай атакоўнай гульні у паядынку. Можа быць, я бы яшчэ адзначыў, не ведаю, мне адносна спадабаўся Раб'ё ў гэтым паядынку. Прынамсі, ён спрабаваў неяк паўплываць на гульню, спрабаваў неяк там змяніць рысунак той гульні, які выходзіў у французаў. Гэта, можа быць, атрымалася так з палавіністым нейкім поспехам, але прынамсі ён гэта імкнуўся рабіць. Іншыя французы былі дастаткова бляклымі у гэтым паядынку. Так, спадзяемся, што гэта апошні быў нулявы матч на еўра. Пазней будзе цяжка з нулявым вынікам, бо будзе дадатковы час. Але заўважце, што вось першая нічыя 0-0 была, а выдаленняў дагэтуль няма. Так, на гэты момант мы яшчэ чакаем. А вось пакуль вы размаўлялі пра Францыю, я паглядзеў, што і ў 20-м годзе, ў 16-м годзе сярод трэціх месцаў не было каманды, которая мела менш за 3 пункты. І у 20-м годзе 3 каманды набралі 4 пункты, 3 набралі 3 пункты, а у 16-м 2 каманды 4 і 4 каманды па 3 пункты мелі. Таму пакуль што вось так гледзячы на табліцу ў гэтым годзе, мне штосьці я не думаю, што Шатландыя і Чэхія і Албанія разам перамогуць.
і Славенія згуляе ўнічыю, і вось усе гэтыя каманды набяруць па мінімум 3 пункты. Таму Ты можна хочаш сказаць, сказаць, што што будуць каманды менш за 3 пункты і пройдуць? ёсць То такі бок, шанец, ёсць ну, такі шанец. такога шансу зараз шмат, дарэчы. Ну, таму Так. што мы бачым толькі 2 каманды з 3 пунктамі, А а я вось 4 каманды. я вось менавіта кажу пра тое, што нават былі каманды, которые набіралі па 2 каманды вось былі і которые мелі 3 пункты і не выходзілі. А ў гэтым годзе вось мне здаецца, што тыя, хто не наберуць 3 пункты, яны, вядома, напэўна, будуць адпачываць. А так, менавіта вось нават каманды, которые не будуць мець 3 пунктаў, яны таксама маюць шанец прайсці далей. Ну, то бок ёсць такое, да. Ну, зараз мы можам пагутарыць пра групу Е. Там у нас Так, канешне, мы сапраўдная вось спёка. вельмі доўга размаўлялі пра групу Д, цяпер мы пераходзім да групы Э. У групе Э гэта вось, ведаеце, перад турнірам ніхто, я думаю, таксама б не сказаў, што тут будзе штосьці вельмі цікавае, што гэта будзе, можа, напэўна, ніхто б не сказаў, што гэта будзе найбольш цікавая група. Але менавіта тут сюрпрызы, і вось усе 4 каманды маюць па 3 пункты. Украінцы перамаглі Славаччыну ў апошнім матчы 2-1, а Бельгія перамагла Румынію 2-0. Ну і ведаеце, вось у апошнім матчы ўсё ж такі менавіта ў другой палове украінцы мне нават трошкі спадабаліся, бо я памятаю іх матч супраць, напрыклад, Босніі, апошні матч кваліфікацыі. Ну і там вельмі сумна ўсё выглядала. Гэта каманда, которая проста выбівала мяч наперад і спадзявалася, што там штосьці атрымаецца, а тут ужо прынамсі нейкая карціна. Ну, як бы, калі казаць пра Украіну, ізноў жа кепскі пачатак, хоць і былі змены ў складзе, але пачатак гульні ўсё адно атрымаўся такі ж самы, як і з Румыніяй. Толькі што прапусцілі там не 2 мячы, напрыклад, да, там, ну, яны прапусцілі 1, але потым усё адно не гойдались, прапусцілі другі. Тут прапусцілі толькі 1. Трубін не дапусціў памылак, што зрабіў Лунін, і гэта дазволіла ўкраінцам утрымацца на плаву. Так бы мог бы быць рахунак і 2-0 уже прайграваць Украіна. І вось тое, што яны не прайгравалі так крупна, хаця маглі. Першы тайм, ну, яны правалілі, на маю думку. Хоць там гэта было палепей, чым з Румыніяй, але ўсё адно правальны матч, першая палова. А вось уже ў другой палове, асабліва змены і характар, вось Зінченка, мне падабалася, як Зінченка супакаіваў сваіх гульцоў, ён верыў да апошняга, ну, ён ведае сваіх партнераў лепш, чым мы, і ён казаў, ну, сваімі дзеяннямі і нават, напэўна, словамі казаў, што хлопцы, супакойцесь, яшчэ ёсць шанец усё выправіць, нічога не страчана. І так і выйшла. Яны шукалі свае моманты, хоць і другая палова пачалась не так добра, як украінцы хацелі, Славакія больш атакавала першыя 10 хвілін, але потым здарыўся вось гэты першы гол, калі Украіна зраўняла, і вось з таго моманту уже гульня пачалася рэальна на 3 вынікі, што магло хіснуцца ў любы з бакоў, але вось гэты гол, які забіў Яремчук, там нават у канале, калі мы пісалі, там яго прызналі, што, ну, все пісалі, што гэта было вельмі прыгожа. Сапраўды, такі мяч апрацаваць і так сарыентавацца, забіць пераможны гол пад такім ціскам, гэта вышэйшы ўзровень. Украінцы здабываюць вельмі цяжкую, вельмі ім патрэбную перамогу, бо пасля такога пачатку турніра можна было і расклеіцца. Але... Ну, вось у іх апошні матч будзе супраць Бельгіі, і гэта таксама група, мне здаецца, ну, Бельгія таксама не вельмі ўпэўнена выглядае, хаця яны ствараюць шмат момантаў, Лукаку зноў не залічылі яго гол. Ну і вось мне здаецца, што гэта група у гэтай групе проста
кожная каманда можа выйсці з кожнага з любога месца. Ну тут только што ва ўкраінцаў сам горшая розніца, Так, на жаль. ім больш за ўсё. То бок, напрыклад, калі ўсе згуляюць унічыю, да, украінцы адразу аўтаматычна чвёртыя Так. застаюцца, бо ў іх розніца -2, ну з-за правальнага матчу з румынамі. Я думаю, што Таму- тут усе вось будуць, напэўна, сачыць за паралельным матчам, за паралельнымі ну так, за адным паралельным матчам. І гэта таксама будзе ўплываць на гульню. Мне здаецца, што калі вось, напрыклад, ці там Румынія, ці Славаччына будуць перамагаць 2-0, а у украінцаў, скажам, нічыя, і яны будуць гэта бачыць, і я думаю, што яны будуць старацца трымаць вынік. Ну я вось не ведаю, украінцам з такой гульнёй, як што яны паказалі ў першым матчы, ў другім, ну шансаў з бельгійцамі ў іх проста як бы не будзе. Ну ім трэба значна палепшыць сваю гульню, асабліва вось сканцэнтравацца ў самым пачатку. Ну, вось я бы сказал, хочацца сказаць проста, але гэта не зусім проста, але каб проста было менш памылак, бо і ў матчы з Румыніяй гэта бальшыня галоў, гэта не тое, што там хтосьці вельмі добра згуляў, а гэта проста вашыя памылкі. Ну так і было. Так, і таму проста спакойней падысці. Проста, як усё Але проста. вось у гульні са Славаччынай пайшоў, наважыўся на дастаткова рызыкоўны крок Сергей Раброў. Я думаю, што гэта не толькі ягонае рашэнне трэнера па брамніках, замяніць асноўнага брамніка, які выступае ў мадрыдскім клубе, замяніць на Трубіна, просто взять... Ну, Трубін не горш, ён таксама... Не, Трубін так, Трубін вядомы, але все адно змена брамніка пасля першага паядынку гэта нестандартны крок, нечаканы. І калі б ён не ўгадаў з гэтай заменай, была б вялікая бяда просто, бо славакі нанеслі 3 стрэлы ў першыя хвіліны, і Трубін з імі бліскуча справіўся, і гэта дала велізарны імпульс украінцам. Яны пайшлі наперад, і Брашко спадабаўся ў цэнтры поля надзвычай, Судакоў зноў на ўзроўні згуляў, Ярмоленка быў сапраўдным капітанам, хоць яго не все далёка выходзіла, але ён імкнуўся і менавіта сваім настроем, а гэта зараз для цяперашняй украінскай зборнай надзвычай важна. Ён паказаў не слаба, ну а Шапаренка разам... Шапаренка і Трубін гэта героі гэтага паядынку, не ведаю, тут трэба ім дзеліць паміж імі ўзнагароду, бо Шапаренка все адзначаюць гол Яремчука, але перадачу рабіў Шапаренка, і менавіта вось гэты закід, як з сімулятараў FIFA, гэта цудоўна, гэта было рызыкоўна, бо калі б Яремчук тады не кінуўся, то проста бы спакойна Дубраўка бы забіраў яго, але Яремчук адчуў гэты момант, гэта вельмі тонкі момант, і тая перадача Шапарэнкі, яна каштуе нават, мне здаецца, большая за ягоны гол, і ну, цуд, конечно, зрабілі украінцы, праявілі сапраўдны характар, тое, што часта не стае гэтай камандзе, тое, чаго ім не хапае ў шэрагу паядынкаў, і менавіта з такімі, ну, болей-меней роўнымі супернікамі, як Славакі, заўсёды ёсць у украінцаў праблемы. І тут якраз менавіта ось характар Шапарэнкі шмат што вызначыў ягоная гульня, паспяховая, выніковая. Я думаю, што з бельгійцамі шансы ва Ўкраіны ёсць, але таксама я далучаюся да таго меркавання, што ім трэба сур'ёзна перабудаваць сваю гульню, і самае важнае будзе тое, як яны пачнуць паядынак. Хто будзе стаяць у браме? Ну, мне здаецца, Трубін. Мне здаецца, уже няма сэнсу мяняць. Мне здаецца, што... І вельмі важна пачаць гульню паспяхова на ўзроўні, бо тое, што гэта не ўдалося якраз румынам. І мне здаецца, што той не зусім удалы старт, калі яны дазволілі бельгійцам проста пагуляць цягліцамі, паказаць, якія яны, ён шмат што прадвызначыў у тым паядынку. А украінцам так, калі яны перабудуюць сваю гульню, калі яны зробяць высновы са сваіх старых памылак, у тым ліку з пераможнай гульні са Славаччынай, дзе яны не дапрацавалі, тады гэта будзе паядынак роўных супернікаў. Калі ім не ўдасца, то бельгійцы зломяць іх. Для украінцаў, я лічу, самы надзейны варыянт – гэта не прайграць бельгійцам і спадзявацца, што там Румынія ці Славаччына, ну, там не будзе другой нічыі, там хто-небудзь пераможа. То бок у іх будзе 4 пункты,
і трэцяе месца, і тады вось у іх больш-менш з'яўляецца шанец выйсці. І гэта Ну, нават... плэй-офф з А, ну так, трэцяга трэцяе. месца. Ну так, так, так. То бок, У вас Ну, згодна. але ведаеце, маючы такую атаку, дзе Але, ну, Мудрык і дзе яна Доўбік... была, гэта атака, як бы, два Не, матчы. так, невядома насамрэч, дзе была так, але калі яны, ну, маючы такую атаку, трэба гуляць на перамогу і з тымі самымі бельгійцамі і не баяцца. Ну, мы так казалі перад Еўра, памятаеце? Мы аддавалі ў гэтай групе Бельгіі украінцам без варыянтаў першы-другі радок. Ну, а ўсё закруцілася а так, выніку што па зараз тры. ва ўсіх па 3, да, і тут... Так. Таму, калі зараз з цяперашніх варункі разглядаць, то украінцам, вось я ж кажу, не прайграць бельгійцам і спадзявацца, што Румынія ці Славакія перамогуць. Вось тады... Я таксама у іх думаю, што добрыя гэта шансы. найлепшы варыянт для іх, але таксама хочацца сказаць, што ўсё ж такі, нават нягледзячы на тое, што ў іх у першых дзвюх матчах не ўсё атрымалася, яны маюць такую атаку, которая можа, аднак, згуляць, і нават супраць бельгійцаў. Мы пакуль, на жаль, мы гэтага не бачылі, але казаць, што гэта значыць, што ў іх нічога не атрымаецца ў атацы, ну, вядома, не можна, бо Мудрык усё ж такі адзін з найхутчэйшых гульцоў у свеце. Ну, а у іх можа там... Зінченка кажа, што... Да, не Зінченка, а Фафана кажа, што ён хутчэйшы за Мбапэ. І ёсць Довбік, таму... Шансы ў атацы ёсць, проста, як зноў, мне смешна нават ужо, проста трэба не так дрэнна пачаць, проста не прапусціць. Не, ну, я ось хочу сказаць, што атака гэта добра, але калі будзе Дэ Бруйна гуляць як з Румыніяй, ну, атрымаюць тады украінцы, ну, ім трэба ў першую чаргу ў абароне добра згуляць, атака гэта добра. То бок, ну, ты можаш забіць гол, але ты ж можаш і прапусціць 3, калі там Дэ Бруйна праводзіць там проста на вышэйшым узроўні матчы. Такія перадачы... Не, безумоўна. Дэ Бруйне трэба з самага старту вязаць і не даваць яму ніякай волі, бо калі яму дазволіць, калі прагуляць цэнтр з самага старту, то гэта будзе, ну, гэта будзе ўсё. Ну, яшчэ трэба, каб працягнуўся праклён Лукаку, усе тыя сантыметровыя там па-за гульнёй, ўсё гэта рукі, і трэба, каб усё... Ну, это калі мы разглядаем з боку украінцаў, да? Ну, зразумела, што Румынія і Славакія ў іх свае, як бы, погляды на ўсё гэта. Ну, мы просто зараз разглядаем з боку украінцаў. Ну, яны ж таксама, я думаю, што і Славаччына з Румыніяй таксама больш думаюць пра перамогу Бельгіі і што тут проста ўсё ў руках румынаў і славакаў, яны самі будуць вырашаць свой лёс. Хто пераможа, то і будзе ў плэй-офф. Вось і ўсё. Тут, шчыра кажучы, яны, я не думаю, што будуць на нічыю гуляць. Там кожная каманда будзе, напэўна, гуляць на перамогу. Надзвычай цікавы паядынак чакаецца, надзвычай. Вельмі цікава, да. Група такая закрутка атрымалась. Дзякую славакам, што перагулялі бельгійцаў. Ну і румынам, у прынцыпе, што разграмілі украінцаў. Ну, а мы можам пераходзіць да апошняй групы, бо так я гляджу на час, што мы вельмі шмат часу пасвяцілі французам. Хаця, ну, і аўстрыйцам таксама. Ну, вельмі цікавая... Вядома, заўсёды пра гэта цікава паразмаўляць. А апошняя у нас група F. Гулялі Партугалія, Турэччына, гулялі Чэхія і Грузія. І хочацца сказаць, што грузіны-то паказалі сябе нашмат лепш, чым мы думалі, яны сябе пакажуць на гэтым турніры. Хаця, вядома, па-першае, трэба сказаць, што яны згулялі ўнічыю з Чэхіяй 1-1. Другая палова на 100% проста за чэхамі, грузіны толькі абараняліся ў гэтай палове. Але гэта каманда з характарам, которая штосьці паказвае зубы. Так, вось як оно выяўляецца і па клубах, па складзе каманды. Мы казалі, адзначалі на самым першым выпуску перад стартам турніру, што грузіны смела едуць за невялікія каманды выступаць у Еўропу, але яны едуць, чапляюцца за месцы. Вось так яны гуляюць на поле. Яны цалкам адпавядаюць зададзенаму сабой жа ўзроўню. Мамардашвілі, зразумела, правёў проста геніяльны паядынак, толькі да Калінько яшчэ не дастаў да латыйскага брамніка. Адным ратаваннем не хапіла, у яго 11, у Калінько 12. Я глядзеў статыстыку, гэта вельмі цікава. Вось, ну, просто геніальны матч правёў Мамардашвілі. І вось быў бы сапраўды такі гістарычны прыкол, калі б у канцы Лабжанідзе яшчэ і загнаў гол на 5-й ці якой
6-й да дадзенай хвіліне. Вось гэта была б, канешне, усмешка лёсу, калі б грузінам яшчэ ўдалося перамагчы пасля таго, як яны хвіліну 40 там запар няспынна абараняліся ад чэхаў. Ну да, той гол, канешне, зараз маглі б грузіны быць на другім месцы, але ну зразумела, што не забілі, так выйшла. Але мы хвалілі Грузію пасля гульні з Турцыяй у нашым мінулым падкасці. Ну а тут увогуле толькі яны правялі добрую першую палову, потым яны як бы адбівались у другой, ну намагались захаваць вароты на замку, не атрымалось у іх, але яны да апошняга адбіваліся, і ўсё гэта вылілася ў тое, што яны зрэшты маглі перамагчы. Канешне, яны з Турцыі, як па мне, згулялі больш момантаў іх было там больш была адкрытая гульня. Да, больш адкрытая, а тут як бы чэхі іх так неяк закрылі. Нават не ведаю, чаму так выйшла, што грузіны менш атакавалі. Ну, але ўсё адно вельмі для дэбютанта, вельмі добрая гульня. Мы бачым, у іх ёсць свае героі, лепшы бамбардзір на турніры ў іхняй камандзе, лепшы брамнік. Грузія вельмі добра сябе паказвае, і у іх, канешне, шансаў перагуляць Партугалію ў апошнім туры, можна сказаць, што няма. Хутчэй за ўсё там нарэшце Роналду заб'е гол на Еўра. Але ну Грузія, тое, што мы і казалі, што яны едуць на Еўра, пагуляць у добры футбол, паказаць сябе, для дэбютанта гэта яны выканалі сваю задачу як бы на 100. І яшчэ такую як бы, ну, такія матчы, адны з самых цікавых матчах, якія былі на Еўра, былі з удзелам Грузіі. Ну, то бок уваходзяць там вось гэтыя две гульні з Чэхіяй і з Грузіяй, і з Турцыяй, як па мне, уваходзяць у топ-5 па цікаўнасці матчаў. Ну, гэта каманда, якая сама гуляе, дае гуляць іншым, яна атрымлівае задавальненне ад гульні. Гэта вельмі важна, гэта падабаецца нейтральным гледачам, прынамсі, дакладна падабаецца. Ну, а вось грузінскім там яны выбіраюцца ў аптэкі, каб, напэўна, хвалявацца, ну, бо так, не пакідае абыякавым такая гульня ад каманды. Але нічыя з чэхамі, гэта ўжо гісторыя чэмпіянатаў Еўропы, выдатнае дасягненне для каманды. А што наконт Партугаліі? Партугалія разграміла Турцыю, як бы барацьбы не атрымалась. Што думаеце наконт гэтага? Ну, Партугалія працягвае сваю серыю без, хацеў сказаць, серыю без паразаў, але там серыя перамогаў. Я думаю, што гэтага можна было чакаць, можа не 3-0, бо вядома, гэта другі гол, які Турцыя проста аддала. Ну так. Другі гол. Ну, просто першы матч з чэхамі не вельмі ў іх выйшаў у Партугаліі, а тут з туркамі так, як бы, вельмі ўпэўнена. Хаця... Не, з чэхамі таксама быў нядрэнны матч. Ну, першая палова была вельмі добрая, другая палова была так, ўжо не вельмі. Ну, ім давялося там уключаць рэжым героя, там перамагаць з голам там дэбютанта на апошніх хвілінах, секундах, ну, ўсё такое, а тут як бы ўсё ўпэўнена 3-0. У туркаў не аказалася ў складзе такога гераічнага барацьбіта, як Кверквелія ў грузінаў быў, які там намагаўся рабіць все, што мог. Туркі сапраўды неяк аддалі гэты паядынак нечакана 0-3. Нават не гледзячы на той кур'ёзны гол, які яны прапусцілі агулам, неяк каманда дастаткова блякла выступіла. Яны задалі рытм пэўны з грузінамі, паказалі, што яны і прыгожа прабіць могуць здаля, і ўвогуле даволі збалансаваная каманда. Але вось туркі, як і румыны ў папярэдняй групе, якую мы абмяркоўвалі, яны не паказалі той гульні, якую ад іх чакалі ў другім туры. Пасля першага, да. Так, пасля першага. Вось яны, задаўшы рытм, яны яго не падтрымалі ў другім туры, і неяк, ну, крыўдна, напэўна, за туркаў можа быць. А партугальцаў забаўны момант, тое, што два паядынкі запар за сімуляцыю жоўтую атрымліваў Ляу, і ў выніку трэці тур з грузінамі ён прапускае. Напэўна, можа быць, ён, не ведаю, гэта наўмысна зрабіў, каб прапусціць трэці тур. Ужо гуляць у чвэрцьфінале, але ну, гэта цікава, што чалавека чакалі галоў, а ў выніку ён пакуль што праславіўся тым, што ён атрымаў дзве жоўтыя за сімуляцыю. Нават Крыштыану Роналду, якога часта вінавацяць у сімуляцыях, не зрабіў гэтага, і слаўны зараз все пачынаюць гаварыць пра ягоную перадачу там на то, што ён падзяліўся, паказаў калектыўным сябе байцом, а вось пра Ляу гаворыць як артыста. Ну вось, дарэчы, ці не бачыце вы Партугалію зараз адным з фаварытаў турніра? Я думаю, што яны перад турнірам былі... Ну, перад турнірам яны былі там, да.
Ну, можа цяжка казаць, што гэта каманда, которая пераможа ў турніры, бо ўсё ж такі хочацца яшчэ там казаць і пра Францыю, і перад турнірам усё ж такі мы таксама казалі пра Англію. Я думаю, што таксама можна і цяпер і працягваць пра іх казаць. Тут і немцы далучыліся ўжо, невядома наколькі іх хопіць. А Партугалія гэта таксама гэта вельмі добрая каманда, которая гуляе вельмі стабільна. Мне падаецца просто, што вось у іх склад просто ідэальны вось па досведу, па збалансаванасці менавіта ў партугальцаў. Як на маю думку, самы такі вось збалансаваны склад, такі вот як чэмпіёнскі, ведаеце. Цікава, што... Ёсць у іх там і мегазорка, вось это Роналду, хоць уже як бы захад яго кар'еры, але ўсё адно ён просто падышоў як сапраўдны прафесіянал, што як і заўсёды. Так, да, у гэтым Роналду не адмовіш, ён умее падрыхтавацца, фізічна форму. Вось я хацеў звярнуць увагу, што ты там кажаш пра баланс, гэта так, я згодны. Можа я памыляюся, але мне здаецца, што раней у Партугаліі не было вось, на там 4-8 гадоў таму, 12, не было столькі добрых гульцоў. Бо тут ты гледзіш на скам'ю і разумееш, што і гэты павінен гуляць у першым складзе. І вось менавіта, што падчас матчу гэта будуць выходзіць гульцы проста светавога ўзроўня, і гэта можа, вядома, вельмі пазітыўна згуляць. Не, мне падаецца, што ў партугальцаў раней быў склад добры і якасны, калі яны перамаглі на еўра. Мне здаецца, мне няма такога адчування. А зараз чыста цвяроза, ацэньваючы гульні, я бы сказаў, што так, гульню яны праводзяць упэўнена. Яны ведаюць, што рабіць на полі, як дзейнічаць, але ёсць нейкае ўнутранае пачуццё, што далёка яны не пройдуць і ў фінале іх не будзе, і яны не перамогуць. Это ўнутранае пачуццё. Фінал, я кажу так, да фіналу цяжка дайсці, гэта я згодны. Мне здаецца, што гэта ім не ўдасца, хаця гэта каманда добрая, і Бернарду ў добрай форме, той же самый, можа быць, якога, можа быць, не так вылучаюць, гаворачы в асноўным пра Крыштыану Роналду, і пра Бруно Фернандэша найперш гавораць, але насамрэч Бернарду вельмі моцны і ў добрай форме знаходзіцца. Хаця да паўфіналу партугальцы могуць дайсці, бо калі яны будуць гуляць супраць нейкай трэцяй каманды, можна сказаць, што Партугалія будзе фаварытам супраць кожнай трэцяй каманды амаль. А потым, калі яны пройдуць яшчэ далей, яны будуць гуляць супраць каманды з групы D або групы E, то бок Нідерлянды, Францыя, або там Бельгія і хто там яшчэ займе другое месца. Таму да паўфіналу дайсці можна без вялікіх праблемаў, але вось там ужо калі застанецца 4 каманды, вядома, што гэта будуць 4 наймацнейшыя, найсільнейшыя каманды, там ужо будзе... Францыя гэта ўжо вялікія праблемы. Прабачце, трэба было так сказаць, што гэта будзе другая каманда з групы D або E. Таму, мы пакуль што не ведаем, так, Францыя можа... Францыя хутчэй за ўсё першая ўсё ж такі будзе. Таму там Нідерлянды або Аўстрыя і вось хтосьці другая каманда з групы E. Мне было б цікава паназіраць за чвэрцьфіналам Партугалія, Аўстрыя, раз ён магчымы. І мне здаецца, што тут будзе зусім роўная гульня, і я не лічу, што партугальцы будуць там фаварыты. Так, згодны. Я лічу, што тут без варыянтаў было б. А яшчэ ў паўфінале... Прабач, мне нават цікава, без варыянтаў для каго? Для Аўстрыі. Што яны прагуляюць? Конечно. Ага. Вельмі... калі так будзе, паглядзім. Канешне, паглядзім. Я ўпэўнены, што гэта 50/50, як мінімум 50/50. Я думаю, што Партугалію можна назваць трошкі фаварытам, бо ўсё ж такі яны фантастычна правялі кваліфікацыю, яны нават у таварыскіх гульнях там
прагулялі два матчы, але яны амаль усё перамагаюць. Гэта каманда вельмі стабільная, як я сказаў. Але Аўстрыя гэта каманда, яе не можна назваць слабой, гэта каманда, которая мае шанец супраць кожнай каманды. Цікавае, што я хацеў дадаць, што ў паўфінале, калі ўсё там добра выйдзе для двух камандаў, гэта зноў можа быць палуфінал Гішпанія-Партугалія. Мне здаецца, што гэтыя матчы заўсёды вельмі цікавыя, але гэта я так ужо гляджу ў будучыню, которая можа і не адбыцца. Просто гэта матчы, которые маюць вялікую гісторыю, а мы ўжо ведаем, што у сетцы гэта каманды, которые можуць сысціся. Ну і што? Мы будзем паволі заканчваць, бо групы закончыліся, а праз 1,5 гадзінкі пачынаецца ўжо трэці апошні раунд. Ёсць, можа, нейкія фінальныя думкі пра нейкае расчараванне, ці там каманда, которая вы лічыце паказвае найлепшы футбол або найгоршы? Мне вось падаецца, што мы мала увагі аддаем Гішпаніі. Як бы ніхто іх не ставіць там ні фаварытамі, нікуды, а яны даволі спакойна, даволі прывабліва, цікавы футбол там паказваюць. Вельмі мала надаем увагі вось Гішпаніі, на маю думку. І галоўнае адкрыццё я ўжо казаў і нават пасля першага, а другое кола яшчэ больш мяне ў гэтым запэўніла, гэта Нямецчына. Просто фантастычны футбол, не думаў я, улічваючы, што яны там паказвалі ў таварняках, там вось гэта ўсё, якія ў іх былі праблемы там пры падрыхтоўцы да гэтага турніра, і тое, як яны гуляюць, я не ведаю, можа, там дома і сцены дапамагаюць, але, просто так змянілася іх гульня, што, ось і што я хацеў бы сказаць. Я бы сказаў, з гульцоў вылучыў бы вось якраз гішпанцаў. Добры, якасны турнір, моцны праводзіць Кукурэлья. Ён сапраўды і да атак падключаецца, і ў абароне паспявае. Карвахаль той же самы, але ў Карвахаля шмат правакацый, мне гэта чыста з такой не падабаецца пазіцыі ягоных паводзінаў. Мне таксама ён ніколі не падабаўся. Так, але на полі ён робіць справу. Як зрэшты, ягоны папярэднік на той самай пазіцыі Серхіо Рамос, ён таксама быў даволі скандальным, даволі праблемным гульцом, правакаваў супернікаў, але ён рабіў і таксама на полі паспяваў рабіць тое, што трэба. Расчараванне, як я казаў, просто яшчэ раз падкрэслю, гэта зборная Харватыі. Для мяне, я не веру ў іх выхад, хаця я ім сімпатызую, безумоўна. Давно, традыцыйна, шмат гадоў, але я не веру ў іх выхад у наступны этап. Сярод тых, хто уразіў, але не паказаў, не то, што уразіў, але паказаў добрую гульню, але не паказаў добры вынік, это Угоршчына. Старанную гульню, прынамсі, паказалі вугорцы. І славенцы, можа быць, свайго не дабралі. Альбанцы з'яўляюцца, калі не адкрыццём турніру, то проста вельмі стараннай камандай, і тое самае можна сказаць пра Грузію. Вось Альбанію, Грузію можна ў гэтым сэнсе параўнаць, а самы вялікі кантраст, калі браць, то самы вялікі кантраст сярод усіх, найбольшы, выйшаў у румынаў, бо румыны не правалілі гульню з бельгійцамі, але правялі яе дастаткова слаба, значна проста спусціліся пад суперніка, аддалі суперніку усе лейцы, і на тле таго паядынку з украінцамі праведзенага і вельмі ўпэўнена выгуленага яны, можна сказаць, расчаравалі, бо яўна учора заўзятары ў Кёльне сабраліся паглядзець, як румыны будуць змагацца за перамогу, але пра перамогу ніякую мовы не ішло ўжо, напэўна, пасля 20-й хвіліны паядынку. Было зразумела, што бельгійцы валодаюць проста всімі лейцамі гэтага паядынку, кантралююць яго, кантралююць валоданне, кантралююць ініцыятыву і проста ідуць да свайго поспеху, да сваіх 3 пунктаў. Зборная Польшчы пацвердзіла нашыя асцярогі наконт таго, што гэта будзе каманда, якая зойме 4-е месца, і наколькі я ўзгадваю нашы размовы папярэднія, то мы нікому так яўна, яшчэ альбанцам мы аддавалі 4-е месца, яўна, як і палякам,
альбанцы не пацвердзілі, альбанцы змагаюцца да апошняга. Невядома, што там будзе з Гішпаніяй, будзе цікава проста паназіраць, што яны ў выніку пакажуць, наколькі яны будуць моцна супрацьстаяць іспанцам, наколькі іх хопіць. Ну а палякі, не паказаўшы пры гэтым правальнай гульні, пры гэтым не скокнулі вышэй за галаву і сапраўды... Яны не вельмі добра гулялі ўсё ж такі. Яны момантамі паказвалі штосьці добрае, але я бы не сказаў, што... Так, менавіта момантамі, я цалкам згодны. Ну, яны не паказалі, можа быць, сістэмнай гульні, але яны не паказалі, яны не праваліліся, яны не паказалі, што яны нездарныя, яны не паказалі, што яны не гатовыя да еўра. Яны проста былі слабей за сваіх супернікаў. Конечно, мы зовсім по-іншаму рэагуем, калі яны раптам перамогуць французаў, але я думаю, што гэта практычна вобласць фантастыкі, сфера фантастыкі. І асобнымі момантамі Залеўскі, асобнымі момантамі Франкоўскі, той жа самы Букса, але яны, гэта толькі моманты, а агулам гульні не атрымалася той, якая вывела іх, можа быць, на нейкі іншы ўзровень, яны так і выніку першымі аформілі вылет з еўра. Ну, вось, а мне хацелася б звярнуць увагу на тое, што, бо гэта нечакана, я гэта не бачыў перад нашым падкастам, вось, што менавіта на мінулых турнірах трэція каманды ўсе набіралі па 3 пункты, а на гэтым еўра я упэўнены, што гэта ўжо проста немагчыма. І на мінулым, і 8 гадоў таму таксама каманды набіралі мінімум 3 пункты. Тут гэтага не адбудзецца. Цяжка сказаць, што гэта значыць, бо ўсё ж такі каманды нават на 3-х месцах і на апошніх часта паказваюць вельмі добрую гульню, і не хочацца сказаць, што на гэтым еўра каманды слабейшыя, чым на мінулых. Проста можа трошкі менш шчасця, бо грузіны, напрыклад, маючы 1 пункт, яны таксама маглі б мець 3 пункты, яны маглі... 3 можа цяжка сказаць пра перамогу з Турэччынай, але на пункт больш яны б маглі мець. Чэхія з Грузіяй таксама гуляла нібы вельмі добра, але пункт набралі толькі 1. Таму цяжка сказаць, што гэта ўсё значыць, пра гэта можна ўсё будзе думаць і размаўляць ужо пасля еўра. Ну, а я магу толькі хіба пажадаць нам цікавых апошніх матчаў, бо напэўна у кожнай групе ёсць і будзе нешта цікавае, каб на гэта ўсё глядзець і за гэтым усім сачыць. Таму што я магу вам усім падзякаваць, і мы будзем глядзець апошнія матчы усіх групаў, а пасля мы ўжо будзем ведаць сетку, бачыць сетку, хто з кім будзе гуляць у плэй-оф, і будзем ужо пра гэты плэй-оф і размаўляць. Як заўсёды, наступны падкаст у нас будзе пасля 3-го кола. Таму я хачу вам усім падзякаваць за ўвагу. Гэта хіба быў наш найдаўжэйшы падкаст. Было аб чым паразмаўляць. Так, было пра што паразмаўляць, і я, можа, нават баюся таго, што будзе яшчэ больш пра што размаўляць пасля. Будзем разбіваць на некалькі частак. Так. Дзякую всім за ўвагу і да пабачэння, да наступнага спаткання. Пакуль, сябры. Дзякую шчыра, слухайце футбол паўсюль.